Усім прывітанне, гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Мяне завуць Маша Колесникова. І сёння мае госці гэта этнапраект Патрысіі Свіцінай. Прывітанне. Вітаю. Здравствуйте. Як увогуле справы? Добра. Ну, не кажучы пра тое, што ўсё ж такі 9 жніўня. Сёння вельмі складаны дзень. З самага ранку адні праблемы пачынаюцца адна за адной. Ну, але неяк спраўляемся. Так, сапраўды, гэты наш выпуск «Такога вы не чулі» ідзе ў запісу. Мы записываем яго акурат 9 жніўня у дзень прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. І Патрысія Свіціна вырашыла прадставіць нам новую песню сёння. Што гэта за песня? Я так разумею, што гэта песня ў межах вось гэтага такога вялікага культурніцкага руху, да якога далучыліся беларускія музыкі. Так, вы маеце рацыю. Песня прымеркаваная да сённяшніх падзей, якія адбываюцца ў краіне. Песня па матывах беларускай народнай песні «Развяжыце вы мне крыллі», але словы змененыя, напісаныя мной. І вось сёння мы яе якраз хацелі прэзентаваць. Чаму вы вырашылі не застацца ў баку увогуле таго, што адбываецца? Таму што вельмі часта музыкі любяць казаць, што як бы там мы па-за палітыкай, музыка наша апалітычная і гэтак далей. Ведаеце, я лічу, што мы, як людзі, прадстаўнікі музычнага руху, які падтрымлівае народныя традыцыі, падтрымлівае менавіта вось народ, то немагчыма абысці гэта, таму што это вельмі важна, і тое, што зараз адбываецца, менавіта звязана з тым самым народам, гэта тое, што будзе потым нашай гісторыі, і нельга на гэта не звяртаць увагі. Што гэта за песня, яна з якога рэгіёну ўвогуле? Гэта жорсткі раманс беларускі. Вось песня, мы пакінулі вось арыгінальную мелодыю. Песня ўвогуле пра тое, што дзяўчына спявае да сваёй матулі, і матуля ўжо памерла, і вось дзяўчына просіць: развяжыце вы мне крыллі і дайце волі палятаць. І яна вось просіцца вярнуцца туды, на свой родны край, дзе яна жыла, каб параіцца са сваёй матуляй, якой ўжо няма. І матуля ёй у самым канцы нібы адказвае, што трэба было слухаць тады, калі я табе казала, калі была магчымасць. І я лічу, што гэта как это слово? Добра спалучаецца з той тэмай, якую вось мы дадалі да гэтай песні, бо трэба рабіць тады, калі мы можам і калі ёсць магчымасць.
Нагадаю, што гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Сёння нашыя госці — гэта этнапраект Патрыцыі Свіцінай. Слухайце, Патрыцыя, вось як вам падаецца, ці фальклорны рух в Беларусі, так, ці вось такі фольк-мадэрновы рух, ён зараз запатрабаваны, таму што, магчыма, вось гадоў 10 таму гэта быў такі нейкі ўсплеск, гадоў там 20 таму гэта было нешта такое новае, а зараз, ну, вось у мяне часам такое складаецца ўражанне, што мы ўжо занадта заюзалі гэтую фальклорную тэму і беларускім музыкам проста варта адпачыць. Насамрэч, зараз якраз усё больш і больш з'яўляецца цікавасці і менавіта ў маладых музыкаў да фальклора, да традыцый. І я думаю, што гэтая тэма не будзе заюзаная ніколі, таму што гэта нашыя карані, гэта наша гісторыя, і да яе заўсёды будуць звяртацца, гэта ніколі не забудзецца. Проста трэба знаходзіць нейкія шляхі, праз якія будзе гэта слухацца цікава для людзей, якія жывуць вось у сучасным. Чаго вам, як музыкам, якія граюць фальклор, не хапае ў Беларусі? Зарабатывать только музыкой крайне сложно. То есть человек, который занимается музыкой, чаще всего должен заниматься еще какой-то основной работой. Вот, в частности, я работаю на заводе. То есть за счет этого как бы уделять внимание инструменту и записям, и конкретно заниматься творчеством, ну, приходится после работы. А основную свою, как бы, свои силы ты оставляешь все равно на заводе. Поэтому не хватает, конечно, именно финансирования. Это правда. Все ж таки труд музыкаў не вельмі зараз добра ацэньваецца. Лічаць, што музыкі, калі яны прыходзяць выступаць, то, ну, там, напрыклад, можна запрасіць да сябе на канцэрт нейкі ці выступ музыкаў, каб яны проста вось пагралі, паказалі сваю творчасць. Это большой труд. Так, шмат хто не ведае, што за гэтым стаіць, што ёсць вельмі шмат выдаткаў, каб зрабіць добры матэрыял, каб зрабіць добрую якасць. Ну і акрамя таго, я думаю, што у Беларусі не хапае свабоды слова музыкам, бо гэта творчасць, але трэба абмяжоўвацца нейкімі ось крытэрыямі. Слухайте, ну мне падаецца, яшчэ ёсць праблема ў пляцоўках і ў фестывалях, таму што, напрыклад, тая ж Польша, якая побач знаходзіцца, я не ведаю, там 1000 фестываляў фальклорных у год праходзіць, і заўсёды можна дзе падзарабіць, правда? Это правда, так. У нас асноўная частка фестываляў праходзіць усё ж такі летам, а зімой зусім не шмат выступаў, і атрымліваецца, што сезон, калі можна выступаць і паказваць сябе, паказваць сваю музыку, дзеліцца з людзьмі, можна толькі летам. Ну, гэтае лета, відаць, і таксама не самае зручнае ў плане, што тут каранавірус, ну, напрыклад, ці няма каранавірусу. Не было выступаў гэтым летам. Гэта моцна таксама ўдарыла, відаць, па нейкім такім фінансавым стане. Ну, так, ёсць такое, але вось у нас апошні выступ быў, калі я не памыляюся, гэта онлайн-трансляцыя, онлайн-канцэрт наш, які адбыўся 29 сакавіка. Вось. І пасля гэтага пачаўся вельмі такі пік быў каранавіруса. Мы нават не маглі сустракацца на рэпетыцыі, бо ў нас была цяжарная скрыпачка нашая, і ну, мы не маглі дазволіць сабе яе падставляць пад... Але, ну, з іншага боку, кажуць, што гэта быў такі вельмі зручны час для такога самакапання нейкага, для разумення, што там з табой адбываецца, хто ты ёсць, што такое гэты свет і гэтак далей. Я думаю, у нас таксама такое адбылося, і наша новая музыка, якая будзе, якую мы будзем ужо рабіць, яна будзе іншай. А што ў ёй будзе іншым? Пакуль цяжка сказаць. Ведаеце, музыка, яна
яе немагчыма, яна непрадказальная, вось як правильно трэба сказаць, бо пачынаеш рабіць адно, а на выхадзе атрымліваецца ўсё ж такі іншае, бо калі пачынаеш вось працаваць над ёй, пачынаюцца творчыя нейкія моманты, можа і спрэчкі нейкія, канешне, ёсць. І можа быць зусім не тое, што запланавалася. Вось у нас ёсць адна песня, якую мы якраз прэзентавалі ў мінулым годзе тут на Еўрарадыё, «Ведьма вароціцца». Мы не планавалі, што яна будзе такая шалёная, але атрымалася, і яна зусім не падобная на ўсё астатняе, што мы робім. Патрысія, вы зусім нядаўна, мне падаецца, так, яшчэ былі такой дзяўчынкай маленькай, там я памятаю фестывалі «Камяніца», дзе вы яшчэ зусім такой юнай былі асобай, зараз таксама юная, але вы дзе зараз вучыцеся, чым зараз займаецеся, прафесійна, я маю на ўвазе? Я зараз вучуся менавіта па фальклорным сваім напрамку у Дзяржаўным універсітэце культуры на кафедры этналогіі і фальклора. Вось зараз пайду ўжо на 3-й курс. Але гэта менавіта спевы? Ці гэта даследчая такая больш вучоба? Тут усё разам ідзе, але больш увагі мы надзяляем, канешне, спевам. У нас спецыяльнасць этнафоназнаўства. Мы менавіта вывучаем гук у розных кутках Беларусі, але даследчая дзейнасць у нас таксама ёсць. Які у вас любімы гук? З якога кутка Беларусі? Самы такі для вас блізкі? Альбо самы такі, які найскладаней спасцігнуць? Ведаеце, вось найбольш блізкі для мяне гэта гук. Я не скажу, што цалкам брэсцкага Палесся, таксама яно зусім рознае. У кожным раёне яго зусім розныя гукі, але вось мне падабаецца вёска Клетная, як спявае. Гэта такі нізкі, вельмі глыбокі такі гук. І зусім іншая вёска Дывін, таго ж рэгіёну, Брэсцкае Палессе, але там гук ужо больш... ён не такі глыбокі, я не ведаю, як сказаць такім простым языком патлумачыць. Але вось у прынцыпе Брэсцкае Палессе, яно мне бліжэй за ўсе іншыя рэгіёны. А вось тое, што вы спыталі, які больш цяжка вось так агучыць, не ведаю, перадаць. Так, гэта для кожнага па-рознаму, бо у кожнага чалавека ёсць нейкі свой рэгістр, нейкая свая столя. Так, у кожнага чалавека розны голас ёсць, у яго у кожнага розныя карані, хтосьці там выхадзіць з Палесся, хтосьці з Паазер'я, і гэта зусім розныя людзі. І зразумела, што для кожнага з іх, напрыклад, людзям з Паазер'я будзе вельмі цяжка з гомельскага Палесся тую манеру скапіраваць. Так. І наадварот, канешне. Гэтыя розныя гукі вы выкарыстоўваеце вось у сваім этнапраекце? В сэнсе, ці у вас все ж ёсць такая нейкая свая сталая манера і у плане менавіта вакальнай лініі, і што іншыя нейкія там гукі, яны проста не патрэбныя? У этнапраекце ўсё ж такі я карыстаюся сваёй сталай манерай, бо тут ёсць залежнасць ад танальнасці, у якой мы граем, спяваем. Мы залежым вельмі часта ад дуды. У нас ёсць магчымасць, там, напрыклад, песні, які мы робім з дудой, гэта до, рэ танальнасці. І я не магу, напрыклад, вось у до ці рэ заспяваць тым гукам, якім спяваюць у гомельскім Палессі. Гэта вельмі высока, яны спяваюць, і немагчыма той гук вось перанесці дакладна вось туды ўніз. Вось таму я неяк выбрала адну манеру сваю, якая мне больш бліжэй, зручней, і вось. Тацяна, Антон, а вы чаму менавіта па фальклору вырашылі так ударыць? Мне просто нравится. Я давно играю на этнических барабанах, на африканских. В принципе, мне нравится фольклор. И, фольклорная музыка разных народностей я слушаю.
Вот. Ну и как-то так мы с Патрицией вообще познакомились и встретились вообще в группе, которая играет средневековую музыку, то есть ну, такой по разным областям, в общем, носит и средневековая, и восточная, и африканская разная. Мгм. А вы, Антон? Ну, мне тоже очень нравится разный фольклор других народов. Мне очень нравятся индейские шаманы. Нравится румба и другие, восточная музыка. Да. Не шикарно. Ну и как-то вот в коллективе Патріції Світіної тоже как-то себя смог, наверное, реализовать. Ну, у нас насамрэч вось у этнапраекце зусім розныя музыкі са сваёй нейкай гісторыі, якія прыйшлі з самых розных музычных напрамкаў. Антон заўсёды граў у белым сонцы, гэта рок-музыкі ўвогуле. Тацяна, вось як яна сказала, Африканское па направление. афрыканскіх такіх матывах. Гэта музычная рубрика «Такога вы не чулі». Сёння маімі гасцямі стаў этнапраект Патрыцыі Свіцінай. Тацяна, Антон, Патрыцыя. Слухайце нас на Еўрарадыё FM, а таксама ў нашых сацыяльных сетках. Шчасліва.